Мы сами собою, мы сами собою, за детьми и женою, за детьми и женою. У тебе была грин-карта, ты жыў у Злучаных Штатах, потым з'ехаў у Польшчу. Там гэта ўсё прасцей? І калі я прыехаў у Варшаву, я зразумеў, мне трэба быць тут. Мы не афішуем нават, хто гэта прыязджаў, іх імёны, іх прозвішчы. Калі мы там ведаем свой род, паважаем род, узгадваем іх на дзяды сваіх дзядоў, бабуль, прадзядоў. Вось. І гэта сапраўды нам дае сілы. Ці ёсць у цябе жыццёвы дэвіз? Сонейка засвяціла, сняжку трошку нападала. Каляды. Вітаю, шаноўныя гледачы, сябры, падпісанты. З вами Алесь Пазняк, і гэта чарговы беларускі крок. Днямі ў Злучаныя Штаты завітаў Сяржук Доўгушаў. Папулярызатар народнай самабытнасці і старадаўніх абрадаў і песень ладзіць тут калядную праграму. І паміж усімі гэтымі справамі мне ўдалося паразмаўляць з Сяржуком. А пакуль вы глядзіце інтэрв'ю з Сяржуком, не забудзьцеся пра падпіску, падабаечкі і каменты пад гэтым відэа. Сяржук, вітаю цябе. Прывітанне. Як табе ў Злучаных Штатах? Калі быў тут апошні раз? Ты тут нечасты госць. Я магу сказаць, што у 22-м, а потым дакладна ўжо 23-м лютым я з'ехаў. І 1,5 гады не быў, потым заехаў праз 1,5 гады весной, і ось зноў на каляды. Я тут, у Нью-Йорку, пачынаю свой калядны тур. І для мяне гэта так, ужо традыцыя. А колькі гарадоў ты плануеш ахапіць у гэты раз са сваёй каляднай праграмай? Дакладна не лічу, но здаецца, каля 10. Ну, гэта шмат. Это 10 штатаў, 10 гарадоў, і калі б можна было расцягнуць каляды яшчэ на месяц больш, калі б там не чакала сям'я, і я не сумаваў без сям'і, я бы яшчэ месяц 3 калядавалі б яшчэ і ў сакавіку, і ў лютым. Ці проста можна знаходзіць там кітайскія каляды, там яшчэ нейкія маямскія каляды і так далей. У цябе быў такі вялікі перапынак, калі ты знаходзіўся ў Польшчы, працаваў там, у цябе творчая такая дзейнасць была. У цябе была грин-карта, ты жыў у Злучаных Штатах, потым з'ехаў у Польшчу. Там гэта ўсё прасцей? Я бы сказаў, што грынка ў мяне засталася, зараз ёсць яшчэ дадаткова польскія дакументы. І я больш па такім адчуванням і па разуменню знаходжання сябе тых ці в іншых абставінах, ці маё месца тут, ці маё месца зараз там. І калі я прыехаў у Варшаву, я зразумеў, мне трэба быць тут, мне трэба рабіць гэта. Ну і заўсёды, канешне, тое, што побач з Беларусю, тая ж падобная прырода, з-за таго, што людзей столькі пераехала, з-за таго, што вось мне душэўна, унутрана там лягчэй, спакайней. І ёсць дом творцаў, дзе таксама працы хапае, ёсць над чым рабіць. Ёсць гурт «Касары», які паўстаў у 23-м годзе. І ўжо так па праектнай дзейнасці хапае спраў. Ну і самае галоўнае, цяпер там моя сям'я, куды хочацца вяртацца, і жна, і дачушка, і хочацца быць з імі. Добрый вечер, Тоне, Пане Господару, радуйся, ой, радуйся, земля, Сын Божий, народился. Застилайте столы, а все, колики маем, радуйся, ой, радуйся, земля, Сын Божий, народился. Докладите калачи,
святое пшеницы, радуйся, ой, радуйся, земля, Сын Божий народился. Я ведаю, што ў Злучаных Штатах ты пачынаў мужчынскі спеўны сход. А што з ім зараз? Я бы сказал, это не спевный сход, это такие занятки по мужчынскіх спевах, і агулам пачалі спеваць мужчынскія песні. Мне гэта хацелася пачаць рабіць. Пачалося гэта ў Міннесоце. Потым я з'ехаў, на жаль, не збіраецца без мяне. І працяг гэтага у Варшаве распачаў курс, так і называўся, мужчынскія спевы, там мужчынскія песні. І з гэтага курсу набралася група мальцаў, якія сталі спяваць яшчэ лепш, якім я сказаў, што будзе гурт, калі мы будзем больш прафесійна, больш пастаяла займацца гэтым. Вось так паўстаў гурт «Касары». І у нас кожны раз новыя лейблы, кожны раз новыя нейкія задачы, мэты. Напрыклад, спачатку это было стварэнне гурта, у нас была такая яскравая калядная праграма 23 на 24 год. Мы нават у прэзідэнта Дуды у палацы выступалі на фестывалі, сябруем фестываль «Варушняк», якая Руся нас запрашае з гуртом спева, і мы з імі часам там касары і спевы. Потым у нас быў такі актыўны год, і мы пачалі рабіць рэпертуар, і адбыўся першы летам 24 года першы сольны канцэрт, потым наш гастрольны тур. Ну і зараз працуем над новым альбомам. Прыйшоў час. Там, дзе Сергей Доўгушаў, заўсёды вакол людзі, спевы. На якой аснове ты адбіраеш людзей у свае калектывы, у гурты, вось для прыкладу, у «Касары»? Усё было па прынцыпу унутранага адчування, таксама запыт да ўсіх, што калі вы хочаце сур'ёзна займацца, не проста, ну, гэта агульнае такое пытанне, чаму вы прыйшлі, што вы хочаце, як бы вы хацелі далей. Калі вы гатовы хадзіць пастаяла, калі вы гатовы на штосьці большае, чым проста вучыць мужчынскія песні і сваё задавальненне спяваць, то давайце так да гэтага сур'ёзней ставіцца, і тых, хто будзе хадзіць, тых, хто будуць прыходзіць на рэпетыцыі, у нас былі рэпетыцыі кожны панядзелак, з тымі мы паспрабуем стварыць калектыў, гурт. Ну і так і адбылося. Атрымоўваецца, што у «Касары» ёсць касцяк пэўны. Ну, у нас так, у нас зараз 9 чалавек, і вось такім складам ужо апошні 5 месяцаў, вось мы так. А да гэта было 12 чалавек. І гэта людзі, якія цікавяцца народнай творчасцю, частка з іх упершыню даведалася пра мужчынскія спевы, агулам пра фальклор. Ад сябе? Ну так, з нашымі заняткамі. Большага все людзі займаюцца іншымі прафесіямі, і гэта і IT, гэта і бізнес. Але от спевы сталі такім нейкім важным этапам у жыцці. Гэта у кожнага зараз запытаць, што для вас спевы ў «Касарах», ці што для вас мужчынскія песні. Гэта частка нашага жыцця. Магчыма, не чакалі, але так сталася, што гэта важна, гэта дае энергію. І я назіраю, што сапраўды трэба рабіць тое, што дае энергію табе, твайму асяроддзю і наваколлю. Вось я раблю каляды, мне не проста я хачу гэта там, не ведаю, грошы зарабіць ці яшчэ штосьці, таму што мне гэта падабаецца, таму што я ў гэтым сябе адчуваю. Вось я такі, я не вучыў па кніжках, як я гэта адчуваю, як гэта ўжо за гэтыя гады стварыў, разумею, ведаю. Спецыяльна пад гэты тур былі зроблены маскі Кацярыны Еўдакімавай. Сергей Лукашук мне ту зорку зрабіў, драўляную з Падляшша. І я рыхтаваўся, бо хацелася адчуць гэты падрыхтоўчы этап, хацелася адчуць гэты цуд, калі ідзе падрыхтоўка да каляд, потым ты едзеш і шчасця людзям дорыш, і ўзамен атрымоўваеш, як каляднікі прыходзяць, яны спяваюць, людзі іх адорываюць, вось такі самы сапраўдны абмен энергіямі. Калі ён добра адбываецца, тады сапраўды год. Сяржук, у сеціве я чытаў, што ў дома творцаў ёсць пэўныя праблемы. Распавядзі, калі ласка, якая сітуацыя зараз, што адбываецца з домам творцаў? Я часам, апошнім часам, асабліва напрыканцы
году все ж таки все хотел так вывести на позитивную такую энергию, на позитивный настрой, тому што былі сапраўды складаныя месяцы, і адна з складанасцей, што няма сталага фінансавання. То бок гэта арганізацыя зараз, это фундацыя, якая дапамагае творцам. Першую чаргу это з пражываннем бясплатным ад 1 до 2 месяцаў. Другое гэта розныя рэзідэнцыі. У нас былі музычныя, тэатральныя, мастацкія, дзе творцы знаходзяць для сябе шмат цікавага. Яны і вучацца, яны і змогуць рэалізаваць свае праекты, яны знаходзяць пэўныя кантакты, займаюцца з прафесарамі там, і так далей. Ось. І з-за таго, што мы самі дапамагаем, мы, в прынцыпе, не можам гэта камерцыялізаваць ніяк. То есть былі спробы прадаваць карціны, яшчэ штосьці. Магчыма, штосьці атрымаецца. Але з-за таго, што мы самі дапамагаем, і прасіць яшчэ, щоб нам дапамагалі, это не так проста. І мы весь час трымаліся на нейкіх праектных наших заяўках, на атрыманнях грантах, ці, в прынцыпе, былі мецэнаты, якія нас падтрымлівалі. Але час ідзе, і, напрыклад, падтрымлівалі нас год-два, потым кажуць, ну, сорі, выбачайце, у нас уже няма на вас грошай. Ці, напрыклад, сканчаецца праект, там, 6 месяцаў, 12, і трэба думаць, ідзе збіраць. І нам адмовілі, наш донор адмовіў за 4 месяца до конца года. Он сказал, ну, 4 месяца ж вы самі справіце, што там. У нас, на жаль, скарацілі фінансаванне, і ввогуле Беларусі уже не в трендзе. Ну, я это уже чуў не раз, але вот такія размовы, ну што, трэба штосьці рабіць, збор, і гэта яшчэ адзін доказ, што, значыць, ініцыятыва патрэбная. Таму што я пабачыў, што все, і хто мяне ведае, і хто раней на праекты штосьці данаціў, і проста мои сябры з Амерыкі, таксама, Сяржук, давай патрымаем на то. Вось, і мы закрылі год, зараз у нас зноў ёсць падтрымка на год, это толькі дома. Дом каштуе на сённяшні дзень, яго ўтрымання каля $2500. У месяц. Так, так. Вось. І гэта не ўлічваючы заробкаў, тому што там ёсць адміністратар, які прымае людзей, дае бялізну, засяляе, там, то нават гатуе ежу. Да, в прынцыпе, у нас ёсць фундацыя, бухгалтер, все это. Часам гэта на валацёрскіх пачатках, так мы разумеем, потым, калі у нас ёсць нейкі праект, так, у нас ёсць заробкі. Таму это такое униз вверх. Але я пазітыўна на все гляжу. Трэба выходзіць з сітуацыі, трэба разумець тое, што можа прыносіць грошы, што, напрыклад, тыя ж творцы, яны могуць прадаваць свае паслугі. Напрыклад, добрая яшчэ падзея, што у нас нарэшце з'явіўся сайт, які называецца domtvorцев.com. І вось там мы ўжо запускаем, там можна пабачыць карціны мастакоў, якіх можна купіць, там можна пабачыць паслугі, мы это яшчэ аформім лепш, напрыклад, што там нейкі мастак можа размаляваць фасад будынку, это будзе каштаваць столькі. Ну і вядома, што так. І мастакам добра, і дому творцаў будзе нейкі адсотак за продаж паслуг. Мне здаецца так, інакш не выжыць. Сур'ёзна, все культурніцкія ініцыятывы, асабліва в эміграцыі, зараз я ўжо назіраў. Мы запусцілі гэты збор, потым бачу іншыя фундацыі, там, ініцыятывы, таксама, што культура не падтрымліваецца, культуру трэба ратаваць і все такое. Ну і што казаць, што тыя ж замежныя донары кажуць, ну, беларусы, гэта ваша культура, самі ее ратуеце, мы дадзім грошы на іншыя там сферы і так далей. Тут, што вам культура, у нас тут вайна, а вы тут займаетесь. Ну, таму, мне здаецца, па прыкладу той же Амерыкі, мецэнацтва і то, што я хочу таксама яшчэ развіць, это Patreon, каб з'явілася група донараў, спонсораў, яны так як бы ёсць, ну, не так яўна, але ёсць как бы ёсць падпіскі, ёсць тыя мецэнаты, тыя спонсоры, якія гатовы ахвяраваць нейкую суму раз на месяц, за гэта атрымоўваць нейкія бенефіты, атрымоўваць падарункі, таму што я кажу, цэлы дом творцаў. Тут можна атрымаць і падарунак, і карціну, і яшчэ нешта, не ведаю, песню тебе запішуць, там, і спяюць, і яшчэ штосьці. Тут можна людзям таксама рабіць прыемна. А колькі ўжо чалавек прайшло праз дом творцаў? Я ўжо не лічу, агулам 8 рэзідэнцый. В кожнай рэзідэнцыі паўдзельнічала ад 15 до 30 чалавек. Это адна колькасць людзей. А дадаткова весь час, калі няма рэзідэнцыі у нас жывуць людзі. Зараз там у снежні былі такія людзі. Там уже паз'язджалі, заязджаюць новыя. У нас зараз на сайце можна запоўніць заяўку,
прынцыпе такая анкетка невялічкая. Нам таксама это цяпер важна верыфікаваць, потому што розныя людзі просяцца ў дом. Ну, у нас по прынцыпу гэта чалавек творца, і яго сітуацыя, ён хоча, па-першае, пабыць в нейкім такім спакойным асяроддзі, ці другая гісторыя, што ў него сапраўды складанае фінансавае становішча, яму месяц-два гэта дапаможа, чтобы прыйсці ў сябе, набрацца сіл і штосьці магчыма стварыць. Таму што часам мы дапамагаем, напрыклад, пытаюцца, дзе знайсці то, вот там між сабой камунікуюць, жывуць у доме, зараз там жыве краязнаўца, жыве фотограф, жыве мастак, напрыклад, а тут заязджае яшчэ нейкі мастак, они мяняюцца кантакты, сябруюць, дзеляцца. Ну, плюс можна да ў сваім пакойчыку спакойна маляваць і штосьці рабіць, ніхто тебе не будзе перашкаджаць. Атрымоўваецца, што праз дом творцаў праходзяць творцы, мастакі, людзі, якія эмігравалі з Беларусі, альбо ёсць і такія, якія застаюцца ў Беларусі, просто на пэўны час яны прыязджаюць у Варшаву, а потым зноў Так, у нас калі вяртаюцца. рэзідэнцыя, вот зараз зноў будзе рэзідэнцыя мастацкая, быў конкурс заявак, і гэта мастакі, і мы пераважна бярэм тых, хто з Беларусі, таму што гэта тыя, каму складана штосьці стварыць у Беларусі, і гэты выезд ім дапаможа штосьці рэалізаваць, там, намаляваць карціну, пабачыць іншых мастакоў, пабачыць Вдыхнуць свабоду так, такую, так? Вось. І нават на такім узроўні, што мы не афішуем нават, хто гэта прыязджаў, іх імёны, іх прозвішчы і так далей. Таму гэта не трэба, важна, чтобы людзі атрымалі некую падтрымку. А акрамя таго, ёсць тых, хто вандроўныя, падарожнікі, просто едуць. У нас недавно быў нейкі навуковец з сям'ёй, он 2 дні там пабыў і паехаў далей кудысьці, Нідерланды ці куды, я нават не ведаю. Атрымоўваецца, што ты зараджаеш іншых людзей, а дзе сам ты бярэш натхнення для сябе, для сваёй творчасці, для таго, што ты робіш? Самае важнае разумець, што ты на сваім месцы. Чаму я тут у ЗША, калі штосьці шукаў, і, мабыць, часу было мала, мабыць, я не дарос яшчэ да Амерыкі. Але вось я быў не на сваім месцы, я нейкім сталярствам займаўся. Это таксама добры выклік, щоб пачаць працаваць. Там. Я быў на Уберы працаваў. І разумеў, мне мала было месца, ці не тыя дарогі былі, каб сябе рэалізоўваць. А калі ты штосьці робіш, разумееш важнасць гэтай справы, той же дом творцаў зразумеў, што это важна. Я зразумеў, што ось ты там 20 мастакоў, якія пабылі ў рэзідэнцыі, нереальна створаць яшчэ больш там. Это адзін момант. Два, гэта то, што мне цікава тут і зараз. Я спяваю з хлопцамі з Касароў, я разумею, таксама мне вельмі задавальняе, вельмі дае сілы, і як я казаў не адным інтэрв'ю, што спевы гэта тэрапія ўнутраная. То есть мы спяваем, мы сябе настраиваем на нейкі лад жыцця, свайго жыцця. Мы знаходзім сувязь з сабой, мы спяваем. І яшчэ то, што мы робім гэты кантакт, знаходзім сувязь з продкамі, з нашымі дзедамі праз мужчынскія песні. Гэта традыцыя, якая знікла в свой час, гэта традыцыя, якая існуе, але в такім мізерным зусім версіях, там ёсць калектывы в Беларусі, а так, што в шырокім коле амаль нічога не ведаем пра мужчынскую традыцыю спеву. Тут гэта таксама дае нейкую энергію. Не проста ты думаеш, так, як круто штосьці, а сапраўды, як толькі пачынаеш размаўляць па-беларуску, табе штосьці прыходзіць знутры. Як толькі ты пачынаеш спяваць беларускія песні, штосьці прыходзіць з глыбіні, знутры, і нейкі кантакт, гэта сувязь з тым, з прашчурамі, з вядоў, з нашымі дзядамі, прадзедамі, яно дае. За гэтым ёсць, я кажу, як падтрымка роду, калі мы там ведаем свой род, паважаем род, узгадваем іх на дзяды сваіх дзядоў, бабуль, прадзядоў. І гэта сапраўды нам дае сілы. Это не нейкая містыка, што там я гэта надумала. Сапраўды, калі мы разумеем, хто мы, што мы, за нашымі плячыма тут бацька, маці, дзед, прадзед, то сапраўды мы моцныя. Дзяды нашы. Ой, да сонце, да я. Чого ж ти
Сябры, пакуль вы глядзіце гэтае інтэрв'ю, я хочу вам нагадаць, што беларускі крок можна падтрымаць вашымі ахвяраваннямі і нават стаць патронам гэтага канала. Усе спасылкі на ахвяраванне тут, унізе, пад гэтым крокам. Нагадваю пра падпіску на беларускі крок пры ўмове, што гэта з'яўляецца для вас бяспечнай справай. Ну і, канешне ж, не забывайцеся пра падабаечкі і каменты. Сяржук, у аснове тваёй творчасці народная спадчына такая. І я ведаю, што калі ты быў у Беларусі, ты яе збіраў, назапашваў. Ці цяжка ў Польшчы займацца народнай творчасцю, альбо ты перапрацоўваеш той матэрыял, які збіраў яшчэ, калі жыў у Беларусі? Я езджу на Падляшше, для сябе знайшоў такую невялічку Беларусь. Гэта студзіводы, Дарафей Фіонік, ось мясцовыя беларусы, з якімі мне пашчасціла я в абрядах удзельнічаць. Ось я на Вялікдзень прыязджаю да них, на каляды быў у 23-м годзе. І яны спяваюць, мы выступаем у іх часта. Там таксама ёсць такая крыніца натхнення. Вельмі полюбіў Сувальшчыну, таксама там ёсць нешта нашынскае такое, самабытнае такое. Да, балтска, славянскае. І то, што, конечно, у Беларусі было, тут не знойдзеш нідзе. Сколькі я ездзіў в экспедыцыі, я разумею, калі я прыеду у вёску да бабулі ці да калектыву свайго улюблёнага, то накрыюцца сталы, я ад іх не з'еду там 3 дні. Будзем есці, піць, спяваць і все такое. Вот. Але хапае справ, сапраўды, часам ёсць шмат матэрыялу, я ж працягваю выдаваць, спеўнікі выходзяць. Зараз будзе калыханкі, новая кніжка. Потым выдаю альбомы аўтэнтычных выканаўцаў, можна все знайсці. Там і такі калектывы, такі, якіх я записываў яшчэ там з 13 па 20 год. Сяржук, а ці падабаецца табе выступаць у цэрквах? Вось мы зараз у саборы святога Кірыла. Не, тут, вядома, энергія, тут намоленае месца, і адзін з такіх мацнейшых канцэртаў касароў быў. Вот зараз недавно на калядах мы спявалі у касцёле святого Александра в Варшаве, там верхні касцёл, і там сапраўды, вот мы прыйшлі на Раство, спявалі впершыню з гуртом, і там была магія проста. І тое ж самае, калі мы выступалі ў уніяцкай царкве в Антверпене, так само, вот просто дзяды, мы спяваем, тут знічкі, тут наш іканастас. Ну, короче, все сваёроднае, і адразу так это все так натхняе, так столькі дае сілы. Да. Вечір
этой кассы. Папа этой кассы, живите у вас, живите у вас. Папа этой кассы, живите у вас, живите у вас. Добрый вечер дому, добрый вечер дому, кто этому дому, кто этому дому. Ці есть у тебе життєвий девіз, слово, яке тебе підтримує? Ой, одразу ти питаєш, я такий, не спиняться. От у мене зараз одразу що прийшло в голову, не спиняться, робити те, що відгукається знутри, і робити те, у чим є твоя любов. А яке твоє любиме свято? Я люблю вельми коляди, раз я тут раз і дорож собі просто такий настрой, тому що мені не хапало в житті всі ці Діди Морози і просто гулянки у Балбасова, там, де я жив, в школу ходив, просто п'яні дискотеки, мені це завсюди не було в цьому святом. Свято, тінько отсюда, і завсюди хотілося отсюда. Так само діди вельми шаную, поважаю, і мне зараз вельми цікаво, я хочу обновить обряд, еще больше его развить, и мы робили в Варшаве волочебный обряд и Великдень. Это так само наш Новый год, такие весновые. А що ще у тебе у планах? Планов багато, і я не все хочу озвучувати в тому сенсі, що потім не здійсняються, щось не робиться, але гулом... Ну, але ти плануєш год? Ось зараз. Год, звісно, у мене є такий початок. цілий нотатничок, який я просто вписую там десятки просто по спису, що мені треба зробити. І це поділення по кожному проєкту. Ось косари, спис, що нам треба. І один із важливих моментів – це записати нарешті альбом. Тому що ось альбом мужчинських пісень хочеться вже, як вийшов. Потім по дому творця, все, потім по моєму особистому життю і сім'ї, що хочеться зробити. Такий цілий нотатник. Ну і апошнє, Сяржук, що для тебе життя? Гэты год у меня пачаўся жыццё, гэта дзе ты адчуваеш сябе на сваім месцы, дзе ты бачыш і любіш тых, хто знаходзіцца вакол цябе, і ты робіш тое, што ў цябе атрымоўваецца лепш за ўсё, і гэта адгукаецца і у цябе, і у слухачоў, і гледачоў, і ты разумееш, што ты пражыў гэты дзень недарэмна. І у цябе ж папаўненне ў сям'і. Так. Віншую, колькі ўжо? Евелінка і 1,5 гады. І вось хутка, спадзяюся, буду браць на свае гастролі, таму што сумую. Памочніцу, так? А так, да, навучу. Ну, уже была першая спроба, она мяне уже взяла дудку, першы ўжо гукі яна пачала рабіць. Так што яшчэ пару гадкоў яна пачне граць, і мне будзе падыгрываць. Дзякуй за размову. Дзякуй, Шилё. Сябры, дзякуй, што даглядзелі гэтае відэа да канца. Накідайце падабаечак Сяржуку Доўгушаву пад гэтым відэа. А я з вамі развітваюся да чарговых крокаў. Пакрочылі разам і надалей. А Бусел гэта заўсёды такая божая птушка, якая прыносіла добрыя навіны ў дом. На бараным
Треба еще походить по людям. Дайте что-нибудь.